і што, і вы гатовыя прабачыць за тое, што яны тварылі і твораць і па сёння і з вами і з іншымі людзьмі? Я не могу сказать, что я готовы пробачить, альбо что я готовы закликать до того, как их ненавидели. Я не знаю. Тут у меня некое особистое меркование, ближе до некого христианского погляда, что ли. Да, люди такие, ну, як бы и любить надо у всех. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і прамаўляць гэтую нацыянальную ідэю мы сёння будзем з маім госцем, краязнаўцам, даследчыкам, пісьменнікам, былым дырэктарам музею гісторыі Магілёва Алексеем Вацюковым. Прывітанне, спадар Алексей. Добрый день вам. Ну что ж, пора, хто разумее, той пачуе, сфармуляваць нам нацыянальную ідэю. А то колькі ж можна. І я думаю, что акурат такі вось вы той чалавек, які дапаможа мне, ну, у пэўнай частцы, як мінімум, пытанняў паставіць пэўныя кропкі. Ну, напрыкладу, що ж таки, я не здарма узгадаў гэты вокліч, пора. Вельмі часта я у сваіх размовах, задаючы пытанням сваім гасцям, кажу, як на нас, на беларусаў, на фармаванне нашай ідэнтычнасці, на наш гонар, на нашу свядомасць уплывае тое, што ў нас, ну, паводле так склалася, ну, нібыта, вельмі кароткі, невялікі пантэён герояў. Вот сапраўдных герояў. Ну, гэта не тое, што ёсць у сапраўднай нашай гісторыі, а тое, што ёсць у свядомасці звычайнага беларуса. Калі звычайнага беларуса спытацца, назовіце сапраўдных наших гістарычных вот постаці, герояў, не з Карыну, а вот менавіта герояў. Ну, назовуць Каліноўскага адразу, кожны, відаць, троху падумаўшы, назовуць Касцюшку, яшчэ моцна падумаўшы, можа, вось назовуць князя Астрожскага. Ну, фактычна і ўсё. Ці правы я, ці не правы, чаму у нас такі кароткі пантэён герояў і ці мае гэта сапраўды значэнне у вось гэтым пытанні фармавання нейкай нацыянальнай ідэнтычнасці? Ну, конечно, пытанне про адукаванасць людзей, з которыми мы размаўляем на такую тэму. Я думаю, што шмат можна знайсці людзей з 20-го стагоддзя. У кожнага свае рэгіянальныя героі, свае рэгіянальныя постаці. Вось пара. Той самы Леванович, который насамрэч, напэўна, все-таки не выгукаў, не казаў гэтыя словы, а быў парой яшчэ да паўстання, паводле некаторых звестак. Гэтая мінушка рэгіструецца яшчэ да 1661 года. А у одной из городских легенд наогул яго парой назвали, потому что ён хадзіў у школку адзіны ў сям'і. Усе чакалі, калі ён вернецца, каб пасадзіць астатнюю сям'ю за абед. І калі ўжо ён вяртаўся са школкі, то крычалі на ўвесь дом, всей радзіне: все, пора садіцца абедаць. Значит, вось так і да яго гэта мінушка нібыта прычапілася. Ну, але гэта ўжо фальклор. І што самае цікавае, вот фальклор даволі такі разнастайны сфарміраваўся вакол вось гэтай гісторыі з магілёўскім паўстаннем. Выбачайце, што адразу пайшоў на сваю рэгіянальную тэматыку. Ну, для гэта ж мы вас запрасілі, каб вы пра свой рэгіён погляд это зрабілі. Да, такая цікавая гісторыя, калі адно гэтае паўстанне, оно самае бліскучае, напэўна, у гісторыі Беларусі, паколькі гэта паспяховае паўстанне, якіх не шмат у нас
ну былі яшчэ таксама пэўныя там выпадкі, калі выніку падчас той же самой войны, выніку паўстання некаторыя гарады вызваляліся, але каб такі буйны горад, па сутнасці такая дзяржава ў дзяржаве, мікрадзяржава пазбавілася ад дыктатуры праз народнае паўстанне, гэта вось адзін такі яркі прыклад. Дык што ж да іншых постацяў, то в прынцыпе пагартаўшы там, паглядзеўшы на свае нейкія рэгіянальныя асаблівасці, мы зможам, конечно, шмат сабраць культурных герояў, і ўжо і не толькі ў 20-м і ў 21-м стагоддзі. Яны практычна ўсе зараз у Варшаве. Но гэты момант мы асобна з вами, я спадзяюся, пазней прагаворым, але ўсё ж таки, так а ў чым прычына? Чаму вот гэтых герояў, якія мы ведаем выдатна, што ў нашай гісторыі на розных старонках гістарычных вось гэтага жыцця краіны ёсць, хапае, якімі можна пахваліцца, якімі можна ганарыцца. Чаму мы пра іх не ведаем? Ой, ну я не знаю, тут провокативно, напевно, все-таки питання. Ну, конечно, для этого я тут и сижу. Ну. Потому что такое вражение складывается, знаете, это заўсёды хочется так это, а мы ж чагосьці не ведам, а давайте это ведать, а вот мы про кагосьці забыли, давайте яго выцягнем, значит. А потым мне это нагадвае, як у нас у Могилёве 3 разы знаходзілі плиту с гербом Астафія Валовіча. Приходзіць новый журналіст, бачыць гэтую плиту, значит, все, па ўсіх каналах ідзе, знойдена плита Астафія Валовіча. Праходзіць гадоў 5, зноўку яшчэ адзін журналіст, значит, знойдена плита, ну, адкасілі траву, і яна стала бачная, значит, проросла трава, і яна не бачная. Яна у такім спецыфічным месцы знаходзіцца на могілках, пастаянна зарастаюць гэтыя могілкі. Яна, напэўна, не надмагільная, а, напэўна, нейкая мемарыяльная плита. Это самы старажытны артефакт у Могилёўскай гарадской прасторы. Найбольш старажытны вось з таго, што зараз мы маем. І кожны вот так вот некалькі гадоў мы кого-то открываем. Вот открывать приемно, я разумею, але я не думаю, что мы забываем своих героев. Я думаю, что мы их памятаем, просто, может, мы як бы не так часто. У нас іншая проблема. Мы не можем их зафиксировать физично у нас на белорусских улицах. У нас вельмі шмат уже занято рознымі іншымі культурнымі героямі іншых краін, іншых народаў, а своих мы там літаральна адзінкава можам дзесьці сустрэць і сказаць, што вот мы яго не забылі, вось яго помнік, вось вуліца яго імя. Адпаведна, як бы працягваецца эксплуатацыя гэтай асобы і працягваецца яго жыццё, ну, эксплуатацыя дрэннае слова, працягваецца яго жыццё ў нашай актуальнай рэчаіснасці. Да, вось, напэўна, такі будзе мой адказ. Мы памятаем, но мы, на жаль, мала маем магчымасцю фіксаваць гэтую памяць у сваёй штодзённай культуры. Вы шмат іншых новых пытаннях у мяне сваім гэтым адказам спарадзілі, і ўсё ж таки я вас подводзіў, ну, відаць, дрэнна фармуляваў сваё пытанне да таго, каб вы мне сказали, хотя, можа быть, это я просто спадзяваўся, насамрэч гэтага няма, наколькі ўсё ж таки нас пазбаўлялі наўмысна пэўных частак, пэўных сторонак, пэўных асобаў з гэтых сторонак нашай гісторыі, тыя ж самыя захопнікі расійскай імперыі, калі мы пады былі гэтых у складзе расійскай імперыі, там тое ж самае можа быць, калі мы былі падчас там у складзе Рэчы Паспалітай, падчас Савецкага Саюза, лукашэнкаўскія вось гэтыя падыходы ідэолагі. Ёсць такое ці няма? Вот што нас адмыслова спрабавалі выцерці пэўныя старонкі, падзеі, я не знаю, там нейкія дзеянні і постацяў. Ну, подмена гістарычных наратываў, яна адбываецца пастаянна, конечно ж. На працягу свайго жыцця уже, напэўна, не адзін раз бачыў такія хвалі з такімі падменамі. Яны былі мяккімі, яны зараз жорсткія. Гэта, напрыклад, падмена Халакоста на генацыд беларускага народа, які зараз мы можам назіраць літаральна ва ўсіх сацыяльных інстытутах в Беларусі, калі в музеях открываюць, напрыклад, у музеі Каменецкая вежа, першы паверх, мы неяк там былі з сябрамі, першы паверх быў прысвечаны генацыду беларускага народа, ну, сярэдневяковая абарончая вежа, і тут раптам, значит, генацыд.
і такія падмены, такія маніпуляцыі, канешне, яны адбываюцца. Ну да, гэта тая штодзённасць, з якой прыходзіцца змагацца, але у нашу карысць іграе тое, як яны мяняюць. Яны мяняюць гэта такой казённымі спосабамі, которые не працуюць на эмацыйным узроўні на людзей, і нашы героі застаюцца як бы ў душы у беларусаў. Як толькі чалавек захоча даведацца штосьці пра сваё менавіта, то ён будзе чытаць і не Марзулюка сучаснага, а Марзулюка 90-х гадоў. Але калі, скажем, браць некалькі тут момантаў, па-першае, ну, да прыкладу, фактычна выкраслена з гісторыі, і, безумоўна, калі палезці, знойдзеш адмыслова, пашукаеш, але, скажем, супраціў беларускага народа вот этой савецкай акупацыі. Я маю на ўвазе і не толькі там, скажем, слуцкі збройны чын, але і зялёныя браты пасля другой сусветнай вайны. Мы ж пра іх нічога не ведаем. Мы ведаем пра тое, што такія былі ва ўкраіне, мы ведаем, што такія былі ў Літве, а ў Беларусі не ведаем. Наколькі гэта важна? Ці яно, можа быць, не было такім значным гэты рух, што яно сапраўды как бы не значнае не для гісторыі, а для, можа быць, нейкіх фармавання нацыянальнай свядомасці. Я думаю, што гэта супраціў, калі зараз мы кажам пра супраціў камуністычнаму рэжыму на ранніх этапах фарміравання савецкай супольнасці, савецкага грамадства, гэта супраціў быў нашмат больш шырокі, нашмат больш глыбокі, адпаведна, не толькі партызанкі, гэта былі не толькі такія ўзброеныя атрады, гэта было супраціўленне на месцах, гэта было непрыняцце новых сістэм. Напрыклад, можна, ну, я прывяду прыклад з сям'і. У маей цешчы сям'я наўмысна і мэтанакіравана не ўступала ў калгас, потому что гэта была сістэма, звязаная з, як яны меркавалі, з тым, што паміж савецкай уладай і д'яблам заключаная некая сакрэтная хартія, это называлі хартія. І раз вот з імі нельга, як з такімі саюзнікамі, мець нічога агульнага, то нельга да іх, да савецкіх сістэм уладковацца на працу. Жылі бедна, голадна, пабіраліся, але наўмысна, ні ў якім разе не ішлі, ну, не атрымлівалі документы, ну, там былі такія таксама выпадкі. Сыходзілі з наогул усіх спосабаў суіснавання, ну, альбо некага контакта з дзяржавай. І такія людзі мне сустракаліся часам, звычайна ў вясковым асяродку, аж до 80-х, 90-х гадоў. Адна вясковец, уже не пра сям'ю, значит, не пра цешчу, не пра гэты бок, моя вёска, дзе я рос, один дядька атрымаў пашпарт толькі калі ўжо пайшоў на пенсію. А да гэтага у яго, ну, поўнае было абсалютна як бы незнаёмства ніякае з дзяржавай. Нічога не было ў яго супольнага. Ну, гэта не толькі такі, знаете, ідэалагічна наўмысны такі крок, не толькі сукупнасць такіх дзеянняў як вынікаў палітычнага рашэння, гэта часам просто аўтаматычная, як бы, это такія аўтаматычныя паводзіны, калі чалавек просто цураецца чагосьці, што на яго цісне. Вось такіх выпадкаў таксама можна шмат знаходзіць. Ну, а як іх шукаць? Канешне, найбольшую базу такіх выпадкаў мы знойдзем у справах крымінальнага пераследу і рэпрэсіі 30-х гадоў. Там такія выпадкі вельмі добра апісаны, калі людзі адмаўляліся там прызнаваць савецкую ўладу, калі людзі крытыкавалі, калі людзі смяяліся над ёю. І масавасць такіх выпадкаў показвае нам, што в прынцыпе нашы вот продкі 30-х гадоў былі такія ж разумныя людзі, як і мы сённяшнія, як мы выступалі там у 20-м годзе, так і яны, толькі ў іх не было свайго такога 20-го года, у іх это было рассеяна па іх практыках. Так, можа быць, менавіта таму баіцца вось гэты рэжым адкрываць архівы, тому что побачыць, як, а яны ж как бы працягваюць усе гэтыя традыцыі савецкія, он прыхільнік савецкага ладу Лукашенко, гэтыя гэбісты, якія там Фелікс і гэтак далей,
то бок а там мы побачым як масава былі яны смяяліся і выступалі супраць савецкага рэжыму. Ну вот каб сказать дата менавіта по гэтаму надо знать все ж таки гэтую базу, надо валодаць гэтым матэрыялам, на жаль у нас няма доступа, яны ж все это засекрэцілі. Ну а чаму і по гэтаму магчыма, а магчыма і ў першую чаргу напэўна з-за того что гэта ж мы раскрываем такія гісторыі супрацоўніцтва, калі мы раскрываем архівы, якіх яны не хочуць раскрываць. Мы цэлыя сем'і можам ну як бы поставить под пытанне, кім былі гэтыя людзі. Ну чаму в Украіне, напрыклад, гэта прывяло да, калі сталі адкрываць архівы КДБ, гэта прыводзіла да таких скандальных гісторый, і якія закраналі часамі і Беларусь таксама. Менавіта вось у гэтым прычына, я думаю, утойвання такой інфармацыі. Ну але што зробіш? А як вы лічыце, як гісторык, як краязнаўца, як чалавек, адкрываць архівы трэба? Безумоўна. А вот калі падыходзіць не з гістары, ну как бы не з такого даследчыцкага пункту гледжання, а чалавечага, грамадзянскага, можа быць сапраўды ёсць пагроза ну нейкай калі не грамадзянскай вайны па выніку адкрыцця, але скажем там напружанне ў грамадстве і спробаў адпомсціць вот продкам тых супрацоўнікаў, якіх тваіх продкаў катавалі і знішчалі. Не, ну гэта, по-моему, просто будзе усталяванне гістарычнай справядлівасці, калі мы імёнам дадзім іх адэкватныя ацэнкі. Гэта не заклік, ну не знаю, я бы ніколі не захацеў пабегчы там і біць свайго суседа, потому что яго дзед там здал 5 там кулаков. Нават калі сярод гэтых кулаков былі мои родныя. Але можа хто-небудзь іншы по-другому будзе поступаць, но я таких вот людзей не знаю, которые бы імкнуліся так адпомсціць. Гэта будзе навука, конечно, для людзей, чтобы, ну, калі мы будем такія гісторыі расказваць, актуалізаваць іх, публічна расказваць про тое, якімі бываюць людзі, то гэта будзе вучыць наших нашчадкаў, гэта будзе вучыць нас сучасных, як быць хорошым чалавекам. Яшчэ у 19-м, здаецца, годзе, калі мы записывалі праграму са Змітром Дашкевічам, ён сказаў, што мы маем сёння той рэжым, які маем, у тым ліку і шмат у чым з-за таго, што мы не правялі дэкамунізацыю, дэсаветызацыю, не адкрылі архівы, не разабраліся з той трагедыяй, якая здарылася, да прыкладу, у тых жа Курапатах. Цалкам згодна. З гэтым меркаваннем цалкам згодна, прычым гэта не толькі беларуская праблема, гэта праблема і большая на тэрыторыі, ну, ўсёй постсавецкай, на ўсёй постсавецкай тэрыторыі. Гэта у Расіі гэта закрыта, а там больш інфармацыі пра нас нават можа быць, чым тое, што захоўваецца ў нашых архівах. І так, цалкам згодна, што менавіта адсутнасць асуджэння злачынстваў камуністычнага рэжыма, такой свядомага асуджэння, агульнаграмадскага дыялога на гэты конт, канешне, паўплывалі на тое, што гэтыя злачынствы потым вярнуліся. Просто у нас был вельмі каротенькі перыяд паміж абвяшчэннем незалежнасці і тым момантам, калі стала гучаць стоп, не надо ніякіх адкрываць архіваў, перестаньте, значит, варушыць гэтую нашу блізкую памяць, усё было хорошо. Вот гэты каротенькі перыяд нам даў шмат, канешне, новых звестак, новай інфармацыі, але, на жаль, ён быў занадта кароткі, каб мы нейкую такую смаглі сфарміраваць грамадскую думку наконт, ну, такую дарослую, спелую грамадскую думку наконт того, што ж было вот такога у савецкай рэчаіснасці. А наколькі беларускае грамадства на сёння ўсё ж таки саспела да таго, каб вось гэта ўсё пабачыць, гэта ўсё пачуць, наколькі, можа быць, мы баімся самі гэтага? Грамадства саспела, конечно, але хто дасць? У нас з грамадствам малыя магчымасці да таго, каб гэту інфармацыю далей несці, каб гэту інфармацыю даваць у школах, каб яе даваць праз падручнікі, каб праз вышэйшую адукацыю даваць гэту інфармацыю і гэтыя ацэнкі. У нас няма такіх метадычных распрацовак, которые бы прымяняліся ў школах і ў універсітэтах, дзе бы мы на уроках з сваімі студэнтамі, са сваімі школьнікамі абмяркоўвалі рэпрэсіі. Напрыклад, давайте-ка зараз
класс, один будет, значит, чекисты, а другие будут кулаками. Вот, значит, это ж могла быть довольно цікавая гульня, такая ролевая на уроках гісторыі, але такое паспрабую які-небудзь гісторык правядзе, адразу ж са школы попросіць, ну, у лепшым выпадку. Але, конечно, гэта прастора для того, каб, ну, гэтая сітуацыя, гэта прастора для того, каб фармуляваць, чаго нам не хапае. А не хапае нам, конечно, вось такога шчырага дыялогу пра тое, якая у нас актуальная памяць, у якім яна зараз стане, што мы прапусцілі, што мы недаабмеркавалі. Ну, да, і чым далей, тым больш такіх недаабмеркаваных пытанняў на агульнадзяржаўным, на агульнаграмадскім узроўні. Ну так, а тым больш, што потым прыходзяць сённяшнія марзулюкі і пачынаюць запаўняць вось гэтыя лакуны нейкім ідэалагічным шлакам. Да, кнігамі пра чырвона-белы сцяг, да. Гэта, конечно, ну, жах. Мягка сказаў ён. Я вярнуся да пачатку нашай размовы, да вашых словаў пра не казаў словы пара, то бок не было нават такога, ну, как бы вокліча, але калі мы чытаем пра гэтую гісторыю, калі мы чытаем пра гэтая пара, калі мы там вот нешта там уяўляем сабе, гэта аж дрыжыкі па скуры, вот такая гонар і годнасць у душы ўзнікаюць. І з гэтай нагоды я думаю, наколькі ўсё ж таки важна для фармавання нейкіх вот увогуле грамадства, думкі, павагі да сябе міфілагізацыя. Цалкам слушна і патрэбная рэч, канешне. Што да, ну, факталагічны матэрыял, калі прывесці зараз наконт гэтага паўстання і паўтарыць, гэта ўжо гучала, я упэўнены, і ў некаторых эфірах, магчыма, што гэта ўжо людзі ведаюць і з нейкіх публікацый, але існуе 3 гісторыі пра магілёўскае паўстанне. Першая гісторыя была запісана Веспасіянам Кахоўскім, который жыў непасрэдна ў час гэтай вайны і ў дні вайны запісаў, значит, гісторыю магілёўскага паўстання. Там няма ў гэтай гісторыі няма пара-пара, ёсць толькі выманьванне маскоўскіх стральцоў за сцены горада, як быццам бы хтосьці там з польска-літоўскіх ваяроў нападае, і па гэтым надо іх, значит, адбіваць. Высыпалі маскоўцы вонкі, магілёўцы замкнули брамы і расстралялі з гармат гэтых маскоўцаў, которые выбеглі, а астатніх, што ў горадзе засталіся, парэзалі. Гэта вот гісторыя Веспасіяна Кахоўскага, і тут няма вось гэтых герояў першых, Леанович і Казанович, которые, власна, паднялі паўстанне, бурмістры Войт. То гэта сучасная, ну, гэта гісторыя запісаная сучаснікам. Праходзіць некалькі дзесяцігоддзяў. Это паўстанне 1661 года, а магілёўская хроніка пачынаюць пісаць з 1690-х гадоў. Трофім Суртае стварае 30 гадоў і больш. Мы не ведаем, у якім канкрэтна годзе ён пісаў пра гэтыя падзеі. Ну, напэўна, там гадоў праз 30, можа 40 ад саміх падзеяў паўстання. І мы ўжо бачым, у Сурты ўжо такая міфалагізаваная гісторыя паўстання. Потым запіскі ігумена Арэста, і там таксама ўжо міфалагізаваная гісторыя паўстання. Напэўна, атрефлексіраваўшы, магілёўцы вырашылі, што усяму гэтаму паўстанню мы ўдзячныя, значыць, Казановичу і Левановичу і людзям, которые былі з імі побач, і давай спяваць ім ужо оды. І вось такая ода, она зафіксавана была ў нашых хроніках ўжо пазнейшых. І гэта тое, што мы знаем пра паўстанне. Канешне, тое, што мы, дакладна так, што нашы продкі міфалагізавалі гэты працэс, гэтыя падзеі, потым данеслі да нас гэты міф, і мы гэтым міфам ганарымся, гэта, ну, нам гэта ад гэтага не горш. Ёсць міфы, хорошо, мы іх эксплуатуем, мы іх перадаем, мы іх неяк развіваем, ну, цудоўна. Но, можа, такіх міфаў сапраўды трэба як мага больш, пачынаючы ад такіх казачных там пра валкалакаў і заканчваючы там, можа быць, сапраўды умоўна, чаму не быць беларускаму храбраму сердцу. Ну, так. Каб можна было, каб не было такога, што типа там, а хто ты? І думаеш сказаць беларус, а хто мы такія беларусы, чым мы ганарымся? І так думаеш, а вот халера яго ведае, што там сказаць. А калі ў цябе за плячыма там нейкія там шэраг гістарычных перамог, там паўстанняў, там герояў, хай міфалагізаваных, і ўсё, і ты так, да мы ж вот беларусы, мы ж вот не толькі там як там
пан Сахі і касы не толькі там у брудных лапцях некуды сваю крыўду пру, але ж вот мы ж вот можем. Важно гэта ці не важно, наколькі гэта ну как бы тое, што гэтага пэўны час не было, яно паўплывала на тое, якімі мы сталі як нацыя. Скажем так, у нас не было поп-культуры, такой нацыянальна арыентаванай поп-культуры. Яна была трошки пад дзяржаўным кантролем, і там уже у нас міфалагізаваліся Сымон Музыка альбо там Машека ці якія-небудзь яшчэ такія больш-менш зручныя постаці. А вось такой уже поп-культуры, дзе бы нам патрэбны былі для напаўнення власна такія вострыя сюжэты і вострыя персоны, яна фарміравацца стала ўжо менавіта такая незалежная культура у 90-е гады, і зараз ідзе працэс гэтага фарміравання. Ну, але, конечно, гэта пытанне такое ўжо шматграннае. Тут трэба ўлічваць, што сучасная поп-культура, нам, безумоўна, залежыць ад тых тэндэнцый, которые бываюць у свеце. Мы прадукт поп-культуры, ён супернічае з масай іншых прадуктаў, і мы, калі, напрыклад, створым зараз які-небудзь комікс, то он будзе спаборнічаць альбо там супернічаць з коміксам там пра Бэтмена і можа ему прайграць. То бок для поп-культуры у нас шмат сюжэтаў, шмат персон. Толькі вот бяры і рабі, бяры і штампуй вось гэтыя нейкія простыя прадукты. У нас, дарэчы, калі казаць пра праблемы, то, ну, калі не знаю, чаму я вырашыў пра іх казаць, але захацелася зараз, то праблем у нас вельмі шмат, і адна з самых вялікіх гэта адсутнасць хорошего такого смачнага прадукта, которым бы карысталіся, который бы спажывалі массы. Самі массы ёсць. У нас ёсць запыт, у нас ёсць там вялікая колькасць людзей, которые бы с радасцю прачыталі там якія-небудзь фантастычныя апавяданні на беларускай мове пра сучаснасць, альбо апавяданні там пра герояў каліноўцаў, пра падзеі там 20-го года, што-небудзь такое, скажем, у жанры аніме там ці яшчэ што-небудзь такое. А вот людзей, которые бы бралі это все, писали, рабілі, хацелі это делать, вот таких талентаў у нас пакуль, на жаль, я не бачу. А вот у чого? Чаму? У чым прычына? Бо у нас же ж столько выдатных гісторыкаў, без негатыву, як кажуць, у ваш адрес. Ну, глядзіце, мне наш сябра, таксама гісторык, прынёс там з гонарам, паказаў, глядзі, вот я выдаў там кніжку выдатную. Сеймы і сеймікі Вялікага княства Літоўскага. Не, ну, маладзец, гіганцкую працу зрабіў. Але вот калі браць вот у гэтым ключы поп-культуры, вот прасоўванне такога, не тое, што як там это самое у сеймах і сейміках што-небудзь такое вот адбывалася, што можна пакласці у серыял, вот як палякі зрабілі гэты свой серыял 1600 что-то там. Да, 73 там, по-моему, да, там ці які там. Класны серыял. Ну, вот такое. Вот чаму нема? Вот запыта нема ці чаго? Запыт ёсць. Я, здаецца, ну, паўтару, што, по-моему, просто у нас бракуе, ну, як бы так сказаць, не хочется сказать, бракуе таленавітых людзей, потому что таленавітых людзей ёсць у нас багата. Бракуе нейкая вот такого коннекта паміж моманту судакранання людзей з тымі менеджерамі культуры, которые бы гэта маглі продвигать, прасоўваць далей, і уласна вот такой аўдыторыі, которая могла бы забяспечыць спажыванне гэтага прадукта. Ну, гэта, на жаль, такая ситуация, которая, ну, непазбежна выходзіць з таго, под якім ціскам знаходзіцца беларуская культура ў прынцыпе. У нас няма магчымасцяў развіваць гэта на тэрыторыі сваёй нацыянальнай дзяржавы. У нас зараз выхадаў на публіку вельмі мала. Это такое выжыванне хутчэй. Ну, наконт сеймаў і сеймікаў, ну, это ж цудоўная справа. Тут, да, я разумею, мы без негатыва. Ну, будуць сеймікі і сеймікі, хтосьці потым на падставе гэтага напіша якую-нибудь мангу, да, там пра секс на сеймах і сейміках. Ну, будзе мець факталогію на гэты конт. Ой, прачытаюць тады гэтую кнігу са зноскамі пра тое, што там якія рашэнні прымалі. Ну вот падыход. Але я чуў яшчэ, калі задаваў такое ж самае пытанне розным людзям, мне казалі, але ты паглядзі, якая сітуацыя, грамадства будзе спажываць гэты прадукт. Хай ён будзе зроблены якасна,
па ўсіх вот этих канонах поп-культуры, там Голливуда, там усяго астатняга, але ён будзе, па-першае, на беларускай мове, па-другое, пра наша, пра сваё. І кажуць, ну пераважная большасць што скажа? А што там глядзець? Па-першае, на этой беларускай мове, па-другое, там нешта там, вот там, хай сабе і пра секс на сейміках, я лепш вон пагляжу, мне там чарговую серыю гульня тронаў, умоўна кажучы. Хаця можа быць, ну уявім сабе, што знята гэта было не горш па ўзроўню тэхнічнаму за тую ж самую гульню тронаў. Вот наколькі гэта сапраўды так? Мы зараз можем сысці ў такую тэму, у якой абсолютно не разбіраюся, гэта менеджмент культуры. Як тут... Не, мы говорим зараз про стаўленне да свайго у беларускага грамадства. Стаўленне, я думаю, что нормальное, абсолютно рационально и такое с замилованием. У нас няма системы адекватных оценок. Я, например, могу, ну, скажем, у год выпускается там 150 белорусских книжек. Якая из них хорошая? Потому что, когда берем какую-нибудь, ну, публикации про гэтыя книжки, то все гэтыя книги цудоўныя. Открываешь книгу, я разумею, что ты не будешь ее читать, ты не хочешь такое читать. А вот адекватной литературной критики, которая бы сказала, вот это вот оценка 1 по 10-бальной системе, а вот это вот оценка 10. В публичной просторе я таких не ведаю. Но калісьці была у нас Літэранет, по-моему, был такой ресурс, где вот открыто и жестко казали про сучасную белорусскую культуру. Зараз, ну, может быть, я просто не ведаю, але не бачу такого, чтобы адбываліся такие вот месцы, ну, как сфармировались такие месцы, где можно было б черпать культуры, бачыць бы яе сапраўдную реальную якасць. Все ж таки, глядзіце, давайте прыгадаем, ну, скажем, давайте, все ж таки пэўны водападзел ёсць з 20-м годам, стаўленне ўспрыняццём і ўсім астатнім, але до 20-го того самого года якое было стаўленне да свайго? Гэтыя нашыя музыканты. Так. Что там слухаць? Ужо калі у Москве ляпісаў прынялі, то тада нам тоже гэта трэба. Тое, что, глядзіце, вот там, умоўна кажучы, там украінскі гурт, я не ведаю, там якія-нибудь воплі Відаплясава ці Акіян Эльзы, по падыходу, по падачы, по ўзроўню с Акіянам Эльзы, ну, возьмем, Джей Морс, не горшы, але гэта вот адтуль, гэта там ён стадыёны сабірае, значит, і тут мы сабяром. І ва ўсім астатнім фактычна такое ж было стаўленне. Макс Корж. Ну, Макс Корж, да, з'ехаў у Москву, а пачынаў з беларускамоўных песень. Тут у Беларусі. І што, стадыёны збіраў? Ну, юны быў зусім тады. Ну, а калі ўжо адтуль прыехалі, там стаў ужо Каржом, тады ўжо на табе. І мы, беларусы, ўжо тады тут стадыёны будзем збіраць. Я бы тут не пагадзіўся. Мне здаецца, што... Змянілася стаўленне? Зараз культура неяк іначай працуе, ўжо цяпер не вельмі важна, прызналі цябе в Москве ці не прызналі, ты можаш стаць зоркай, жывучы ў глубокім, і альбо ў Магілёве, як Іова, напрыклад. Гэты гурт, я ж забыл, як называю, ЛСП. Вось. І да, сапраўды, момант, калі разваліваўся Савецкі Саюз, то все, што в Москве прынята было, яно ацэньвалася, ну, то, што прызнавалася в Москве, оно ацэньвалася як прадукцыя з знакам якасці, потому што не было такіх прызнаных іншых цэнтраў, дзе б рэгістравалася якасць. Паступова людзі пересталі ўжо азірацца на Москву, конечно, зараз ужо і зусім іншыя умовы жыцця культуры. Ну, будем спадзявацца, што да, хаця мне, ведаеце, я калі быў з прэзентацыяй, у нас атрымаўся такі літаратурна-музычная такая імпрэза, мы былі разам з Александром Памідоровым у Штутгарце. Выступалі у тым тэатры, у памяшканні, дзе працавала Марыя Калеснікова. І сабраліся беларусы, і я распавядаю, вот глядзіце, до 20-го года слаба цікавіліся пераважная большасць беларусаў сваіх, а ў 20-м годзе раптам для беларусаў стала сваё цікавае. З задавальненнем на дваровых сустрэчах слухалі гісторыкаў. Вау! Так мы ж, оказывается, падоршай-то. Гэта маглі наваляць, а не толькі там. Да музыкантаў
да ўсяго астатняга, да літаратараў, там да тэатру, а ўсё ж яно было заўсёды побач з вами. Чаму вы так, да гэта... сапраўды у 20-м годзе адбылася такая кропка біфуркацыі, калі беларускі народ мог вот літаральна пайсці по любым накірунку. Я памятаю свае нейкія такія ўражанні альбо свае чаканні у першыя дні перадвыбарчай агітацыі, калі было зразумела, што масы людзей выйдуць на мітынгі, которые збіраюць апозіцыйныя кандыдаты, конкретно там на мітынг Ціхановскай, мы зналі, што там, ну, ён уже рыхтаваўся, праз некалькі дзён было зразумела, што там па аналогіі з іншымі гарадамі там будзе маса. Там будзе пабіты рэкорд явкі, да, вот на такія мітынгі. І вот памятаю сваю думку, што я не быў упэўнены у тым, што за сцягі будуць над людзьмі, што за сцягі будуць лунаць, потому что не было вот такога грамадскага кансенсуса. Все разумелі, што как бы вот далей так жыць нельга, цярпець это уже немагчыма, але як бы якую сімволіку людзі прымуць у якасці сваёй, можа быць, яны падымуць расійскія сцягі, можа быць там, ну, я не меў такой упэўненасці. На саміх мітынгах я бачу 10 залунаў бел-чырвона-белы сцяг, 10 чырвона-зялёны. У нас у Магілёве дакладна у 20-м годзе некаторыя на пратэсты выходзілі з чырвона-зялёнымі сцягамі. Прычым гэта для людзей было такое як бы прынцыпова. Нет, я выйду з ім, так я, ну, как бы гэта моя каштоўнасць, но я супраць, да? Некаторыя. Але часцей за ўсё гэта было по приколу. Вось хтосьці адзін я веду, хто з сцягам Кубы, там ці яшчэ штосьці там з Че Гевары, такая романтика. І тут хоба больш сцягоў бел-чырвона-белых, і ўжо все сталі і все сталі раптам беларусізавацца. Ну, вся гэтая маса пратэсна, потому что у гэты момант твайго экзістэнцыяльнага выбара, якім так жыць далей, людзі выбіралі і імкнуліся да таго, што больш роднае і што блізкае, напэўна, тая уяўленая і пажаданая нацыянальная ідэя, который хацеў бы чалавек валодаць, і якую практыкаваць. Вось тут сталі людзі ўсе галодныя да беларускага. Вось такая кропка біфуркацыя она адбылася ў нашай гісторыі ў 20-м годзе, і народ масава, ну, прынамсі, тыя сотні тысяч, которые актыўна выйшлі, яны выбралі менавіта беларускую ідэю. А чаму? Вот чаму менавіта ў 20-м годзе? Адна справа, калі б іх да гэтага штурхалі, калі б вось гэтыя, як сказала Ярмошына, 3 грацыі з нацыянальнай сімволікай былі, прасоўвалі яе, яны ж наадварот адмыслова, там, типа, вот белыя стужачкі, давайте без вот гэтага падзелу, ўсё астатняе. Адкуль гэта ўзялося ў Беларусі? Ну, народ жа і штурхалі, насамрэч. Штурхалі по тэлевізору, калі казалі, што ніякага каранавіруса няма. Штурхалі, калі не закрывалі... Ну, яны штурхалі яго супраць гэтага рэжыма, але беларускасць тут пры чым? Ну, гэта як альтэрнатыва, я так разумею. Ну, не, ну, тут складанае пытанне, которое павінны аналізаваць, напэўна, сацыёлагі больш, но інтуітыўна мне здаецца, што ўсё гэта ад некай такой прыроднай любві людзей да сваёй радзімы, да свайго народа, і ад такой вот абсалютна натуральны здаровы нацыяналізм, калі хочацца сваё любіць і шанаваць. І ў нейкі момант ты просто пра гэта не думаеш, а тут калі раптам аказваецца, што вот табе трэба цяпер маніфесціраваць сваю приналежность до своего народа, то ты будешь это робить уже нормальным способом, не просто там линейки там на БРСМовских митингах, да, а менавіта праз то, что ты будешь знакомиться со своей культурой. Это как бы такой натуральный выбор человека, когда он уже хочет вот манифестировать свою культуру и свою национальную идею. Як это сказаў у 19-м годзе Сергей Шупа, пашкрабі любога беларуса і под тонкім слоем хрысціянства знойдзеш паганца. А Надзея Нортан пазней у 21-м годзе сказала, вот 20-й год шкрабануў беларуса па нарошчанай гэтым бетоннай скуры нейкай іншай чужынскай і ідэнтычнасці, чужой ідэнтычнасці, там амерыканскай, там расійскай, там яшчэ якой-небудзь, а пад ёй аказалася беларуская тонкая вельмі скура. Але ўсё ж такі это сапраўды так, вот яно ёсць у нас закладзена. А куды ж падзелася гэта, як кажа Павел Церашковіч, наша прынцып абранай ідэнтычнасці, калі мы выбіраем, што я ўсё-таки там літовец, паляк, рускі ці беларус па астатачным прынцыпе. То бок большасць ўсё ж таки беларусы, адкуль гэта ўсё?
Я баюся заблытацца ў культуралагічных тэрмінах. Ну, дакладней, вот у гэтых... Ну, я згодна з усім, што было сказана Сергеем Шупай, і тут вы гэта назвалі, і Надзеяй Нортон. Так, сапраўды, гэта хорошае назіранне, хорошая метафора, мне падабаюцца. Што ж да таго, адкуль гэта ўзялося? Ну, гэта абсолютно, по-моему, натуральная з'ява. Беларусь — гэта даволі гамагенная дзяржава і гамагенная нацыя. Унутры яе практычна няма супярэчнасцяў, акрамя як супярэчнасці паміж як бы народнай масай і верхамі. Толькі гэту я бачу супярэчнасці, толькі гэты канфлікт. І унутры вот гэтай гамагеннай масы па сутнасці консенсус про тое, што такое наша беларускасць, ён даволі просты і усім вядомы. Значит, мы шануем мову, мы шануем гісторыю, мы шануем свае абрадавасць, сваю кухню, там, назву сваёй краіны, мы шануем шмат усяго. Просто у нас, калі гаворыцца про тое, што дзесьці все ж таки недастаткова гэта шануецца, дзе там у школах гэта не выкладаецца альбо в універсітэтах, то глядзі вышэй, у нас канфлікт з дзяржавай, з верхамі, з уладай, якая гэтага, ну, не шануе. Яна зусім іншую мае ідэнтычнасць. І зусім іншую ідэнтычнасць нам, свайму грамадству, трансліруе. І тут супярэчнасць паміж тым, што хоча і што надо, і што знітоўвае сам народ, як бы яго аб'ядноўвае, і тым, што гэтаму народу даюць у якасці фундаментальных падстаў для існавання, фундаментальных канцэпцый народнай ідэнтычнасці. Даюцца нейкія тезісы, которые, в принципе, ну, нічога не маюць супольнага з нацыянальнай ідэяй. Тезіс про Другую сусветную вайну, тезіс про геноцид беларускага народа зараз, ну, уже вернемся до этого слова. Вот такое все. І што з гэтым рабіць? Як гэтым ганарыцца? Можна только, понятно, ганарыцца перамогай Другой сусветнай вайне, но как бы колькі можна адно і тое ж. Неяк так. Ну, цікава, конечно. Усё ж таки, калі капнуць трошечку, давайте капнём, але з іншага накірунку. Глядзіце, я разумею, што нацыя фармуючыя будаўнічыя працэсы у Европе, прынамсі, яны пачаліся там дзесьці там 18-е, там 19-е стагоддзе. А калі мы гаворым про Великае княства Літоўскае, безумоўна, там ніякіх нацыябудаўнічых працэсаў не было. Жылі этнасы в адной там дзяржаве, разам ішлі, але калі час ішоў, потым Великае княства сышло ў нябыт, прыйшла Рэч Паспаліта двух народаў наўзамен, развіццё ішло, там кожны этнас, Украіна, палякі, літоўцы, беларусы паступова ішлі сваім шляхам. Але што у нас пайшло не так, што там неяк нацыябудаўнічыя працэсы ішлі, развіваліся, фармаваліся, а у нас нешта не тое, не сёе, абы што нейкая нацыябудаўнічыя працэсы. Ну, я бы так я б не такую ацэнку даваў нацыябудаўнічым працэсам на Беларусі. Яны абсалютна ідэнтычныя з тымі працэсамі, которые адбываліся на іншых тэрыторыях, са сваёй спецыфікай, са сваімі асаблівасцямі. Просто яны адбываліся не адначасова. Там, скажем, украінцы раней пачалі адні працэсы, а у нас яны пазней сталі развівацца такія ж самыя падобныя працэсы. Там, значит, стварэнне нацыянальнай школы, там стварэнне, значит, філасофскай думкі, там літаратурнай традыцыі. 19 стагоддзя, калі ўзяць, то мы побачым там ананімныя вершы, ананімныя паэмы, там украінскія 1800, я боюся помылиться, но, по-моему, там розница такая, что у их 1840-е, там 30-е годы, у нас 1860-е, там 70-е годы. То есть, як бы падглядзелі і такое ж у сябе зрабілі. Дык што? Да, нацыянальныя працэсы нацыятворчыя, яны сапраўды лічацца, што ў Еўропе яны былі справакаваныя, можа быць, альбо неяк іх падштурхнула французскую буржуазная рэвалюцыя, і быццам бы у Францыі першая такая фарміруецца палітычная нацыя, которая пачынае супрацьстаяць рэгіянальнай ідэнтычнасці, супрацьпастаўляць ёй дзяржаўную ідэнтычнасць, і
так фарміруецца нацыянальная ідэя у французаў, потым па аналогіі гэта расходзіцца па ўсёй Еўропе, фарміруюцца нацыянальныя канцэпцыі у іншых рэгіёнах, і беларусы свой шлях праходзілі іначай, можа быць трошки пазней, але яны ішлі тым жа самым спосабам пра стварэнне тых жа самых інстытуцый і ўрэшце рэшт пра стварэнне дзяржавы. І мы амаль адначасова з усімі астатнімі суседнімі народамі атрымалі як першая спроба дзяржаўнасці, так і потым рэгістрацыю ўжо незалежнай дзяржавы. Так што тут я бы не сыпаў попелам, потому что у нас в прынцыпе все аналагічна. Вынік вынік трошки не той, да? Нам же галоўнае вынік, што дай хай працэсы ішлі. Каб зараз была дзяржава незалежная, вся беларуская, напоўненая, але ж мы все ж таки не павінны ігнараваць таго, што мы на разломе цывілізацыйным, і гэты ўплыў ад абодвух бакоў, ён нікуды ніколі не падзенецца. У нас ніколі не будзе незалежнасці ад таго, што у нас ёсць побач магутны сусед. Адзін. У нас ёсць іншы цывілізацыйны выбар у другім накірунку. Адпаведна, гэта заўсёды будзе нас балансіраваць і адначасова захоўваць нашу прыналежнасць па Абдзіраловічу. Мы заўсёды будзем спалучаць у сабе ўсход і захад, мы заўсёды не будзем ні ўсходам, ні захадам і так далей, і так далей. Ну да, там плаваючыя там формы і ўсё астатняе. Але я яшчэ такую цікавую фармулёўку прачытаў, што ў беларусаў інтуітыўная нацыянальная свядомасць, ці нават так, інтуітыўная ідэнтычнасць. Яны інтуіцыяй нашай этой такой вясковай, сялянскай, нашай такой беларускай разумеюць, што зараз трэба быць мне тутэйшым і не высоўвацца. І такі раз я тутэйшы, я поляк малы, ці я ўжо прыйшоў час. О, так я ж беларус, точно. Можа быць. А наколькі гэта добра ці не? Ведаеце, я заўсёды вельмі так быў пакрыўджаны, што беларусы не могуць вызначыцца. У лепшым выпадку, калі не рускі са знакам якасці, то такі, мы тут тутэйшыя, з этой тутэйшасцю, я так быў тутэйшы, што это такое? Тут не можаш вызначыцца, сказаць ужо, ладно, я беларус. А мне Павел Станкевич, заснавальнік тутакі, беларус з Падляша, сказаў, так это ж можа быць наша надвор, то, што нас уратавала, это наша тутэйшасць. Як вы ставіце да гэта? Магчымасць выбара гэта ж цудоўна, калі чалавек можа выбіраць, калі ён можа штосьці прыстасоўваць, сам прыстасоўвацца. Канешне, да, тут ёсць момант скрухі над тым, што ў нас няма такога, чтобы кожны беларус, як толькі яму скажуць, эй, ты не беларус, а тутэйшы, чтобы он браў у рукі нож і тут жа бег, як фін, да, рэзаць праціўніка, альбо няма этой вспыльчивасці. Но что-то я не бачу тут такой некой проблемы, которая бы нас неяк была для нас смяротнай хваробай. Да, у нас есть такая некая прыстасаванасць. Выпадкі, канешне, некаторы часам ілюстратыўныя я сустракаю і яны не толькі з сённяшняга дня. Зараз, напрыклад, у сённяшняй сітуацыі я часам бачу, што людзі, которые, здаецца, на хвалі 20-го года інтуітыўна мною інтэрпрэтуюцца як людзі, которые асэнсавалі сваю беларускасць. Раз яны в пратэстах, раз яны, в этой актуальнай палітыцы. Але бачу, што гэтыя людзі прайшлі міма беларускасці цалкам. Яны ад рускай ідэнтычнасці, калі яны з ёй абсолютна нармальна, комфортна себе адчувалі в Беларусі, апынуўшыся ў Польшчы, напрыклад, альбо у Літве, яны ўжо мяняюцца на польскую ідэнтычнасць, як бы прайшоўшы міма этой беларускасці. Ёсць такое, да. Што мы з імі зробім? Это наши суседзі. Альбо гэта такія ж ілюстрацыі можна знайсці ў ранейшых выпадках. Мой цесць, я всю сваю сям'ю нешта сюда цягну, выбачаюся, мои родныя. Ён згадаў, як ішоў у савецкай арміі 50-х, по-моему, годах ён служыў. Ён выходзіў перед взводам, да, беларусы ёсць,
крок наперад, да, ніхто не крочыць, а потым уже праходзіць паўгады, он даведаецца, што тот беларусы. Вот што табе было не выйсці. Вот такія вот нейкія назіранні, да, мы асуджаем такія паводзіны, мы павінны, значит, арыентаваць людзей, што беларусы павінны іначай сябе паводзіць і сябе артыкуляваць у грамадстве. Так, мы павінны, ну, так, давайте так да гэтага і заклікаць. Ну, конечно, вы зрабі крок на сушу, высуні галаву, а тут то с усхода на захад, то з захада на ўсход, лётаюць адныя другія шаблямі, бачыць нешта высунулася і тут же рубіць. Вот і ўсё, вот так вот. Так. Не высунешься, выжывеш, але атрымліваецца так, што мы нацыя выжыўшых, да? Ну, можа быць. А гэта добра ці не? Не, вот калі так вот глядзець з пункту гледжання міфілагізацыі і гераізацыі, то што мы атрымліваецца? Нашчадкі тых, хто выжыў, это значыцца тых, хто схаваўся, тых, хто збег, тых, хто здрадзіў. Ну, у нас же такие разнастайныя працэсы адбываліся на нашай зямлі, што мы нацыя і выжыўшых, і нацыя карнікаў, і нацыя, ну, нашчадкаў часткова і карнікаў у тым ліку, і нашчадкі культурных герояў, і нашчадкі і шляхты, і прыгонных сялян. Мы практычна пасабіралі ўсё. А калі паглядзець на зусім глыбокую нашу як бы нашу этнагісторыю з яшчэ прымяненнем сучасных звестак з палеогенетыкі, то атрымліваецца, што мы сабралі ў сабе як бы букет такіх якасцяў альбо такіх генетычных характарыстык, которые унікальныя у нас там паводле некоторых даследчыкаў. По-моему, National Geographic публікаваў такі матэрыял. Ну, наогул праз нашы землі прайшлі 3 асноўныя хвалі насельніцтва у старажытнасці. Гэта паляўнічыя і збіральнікі, гэта земляробы першыя і гэта качэўнікі першыя. Ну, качэўнікамі былі індаеўрапейцы. Вось у беларускім кодзе генетычным 25% паляўнічых аказаліся, у гэтых самых першых збіральнікаў, которые яшчэ у часы ледавіковага перыяда жылі на наших землях, палявалі на мамонта. Потым 25% земляробаў, гэта людзі, которые прыйшлі з Анатоліі, з тэрыторыі сучаснай, хутчэй за ўсё Турцыі і Балкан потым, і ўжо тут рассяліліся, з імі прыйшла там кераміка, напрыклад, і земляробства. А потым і на 50% наш генетычны код, значит, адносіцца да, ну, з'яўляецца нашчадкам качевников. Это уже первые индоевропейцы, которые вот заселили наши земли где-то там у, по-моему, другим тысячагоддзі до нашей эры. Таким чином, как бы мы все у себе забрали, все увобрали, все, что только могло, как бы, регистрировалось на наших землях. А коли применить до сегодняшнего дня, то мы, в принципе, зараз маем такую ситуацию, что мы, напэўна, ну, у сваім грамадстве нічога не адтаргаем. Я бы, ну, были, конечно, внутренние национальные конфликты, варажнеча, там, например, по яўрэйскім пытанні, там, с цыганами, скажем, ці яшчэ штось, але такого, как вот у нас быў нейкі вораг, такого я не ведаю. Ну, принамсі, ну, не успоминается мне які-небудзь такі этнічны наш противник, с которого мы, як, ну, ксенофобілі, все, вот, ніякім чынам бы. Ну что, вот зараз, конечно, у палітычных колах вострае пытанне, гэта як бы наши адносіны з рускімі, да, як з рускімі, як прадстаўнікамі расійскай дзяржавы, так і з хорошымі рускімі, которые прадстаўнікі расійскай апозіцыі, да, вот, як нам з імі ці не гэта не вораг, скажем так, вот яны ж спрадвеку, да, воевали с нами, но я не бачу, каб гэта было нейкай такой тэмай для шырокай грамадскай дыскусіі. Мы хутчэй паціху іх кэнселем і все. Ну, унікальны і код, і народ, і ўсё, што заўгодна. Ну, не дзіва, што менавіта ў гародні Христос прызямліўся. Ну, а дзе яму яшчэ? Можа яшчэ прызямліцца. Ну, так да. Толькі на гэта ўсё і спадзяванне, таму што спадзявацца на беларусаў можна ці не? Да, сілавы можна. Сцэнар, як? Ці як мы будем вяртаць сабе Беларусь? Ой, не, вот я не могу неякі прагностыкай заниматься. Ну, в принципе, як бы... Да... Ну, просто сыходзячы з гістарычнага досведу, наколькі беларусы гатовыя да таго, каб праз кроў, праз пакуты, але вярнуць сабе сваё?
ці такое, а можа так і трэба, ладно, абыдуся, забралі там літоўцы пагоню, ну хай бяруць, там забралі маскалі краіну, ну хай бяруць, а мы тут прыцерпімся, пасядзім у балотах. Вот не знаю, мне здаецца, што калі б, напрыклад, скажем, заўтра адбылася нейкая падзея, вот там, скажем, кое-кто уже больше не жыве, да, там цеша что-нибудь такое, некая падзея, да, и белорусам бы сказали, все, ты можешь теперь вот как бы выйти, то да, у нас будут, конечно, великие пытанні да ідэалагічных праціўнікаў, но ну я по сабе, напрыклад, мне бы не хацелася нікога забіваць, да, там і галасаваць за тое, каб мы вот гвалтам там праз знішчэнне, праз кроў ішлі да чагосьці, потому что гэта некая ўнутраная, можа быць, гэта я такі інтэлігент, не знаю, можа ці яшчэ што-нибудь, шмат, напэўна, слухачоў зараз мяне праклінаюць, мы бы там пашлі бы, значит, мы бы лупілі, мы бы со зброей у руках, но ну вот я і ў 20-м годзе момант самага жорсткага такого ідэалагічнага супрацьстаяння, калі вот они міліцыянеры насупраць цябе стаяць, вот у мяне не было жадання взять в руки палку і іх біць, ну я не бачыў іх вінаватымі у тым, што адбываецца. Да, яны падпарадкаваны сваёй сістэме, да, гэтая сістэма злачынная, да, гэтая сістэма іх зараз выкарыстоўвае як сродкаў, але я не бачу у ім, у гэтым канкрэтным хлопцы там пад шлемам, не бачу у ім ворага, которого я бы ненавидел. Потому что я разумею, что это может быть человек, который жыве ў суседняй кватэры, просто я его не пазнаю праз гэты шлем. І гэта может быть сябар майго сына, ну такого кшталту. І што, і вы гатовыя прабачыць за тое, што яны тварылі і твораць і па сёння і з вами, і з іншымі людзьмі, і тое, што адбываецца зараз у турмах і калоніях? Ну, я не могу сказать, что я готовы пробачить, альбо что я готовы закликать до того, как их ненавидели. Я не знаю. Тут у меня некое асабістае меркаванне ближе до некого, не знаю, хрысціянскага погляду, что ли. Да, люди такие, ну, як бы и любить надо усіх, вот что-то такое. Но это не в сенсе, как бы делайте, что хотите, я все равно буду вас любить. Это в сенсе, что унутры маёй душы няма ненавісці. Вот неяк так. Вы, ну, как бы, як вы бачыце вяртанне? Умоўна кажучы, вось муры рухнули. Мы паселі ўсе, хто гатовы пасесці на гэтыя цягнікі перамогі, пра якія нам любіў у свой час Сергей Чалы расказваць, і паімчалі у бок Беларусі, і а часта прайшоў. Мы змяніліся тут, яны змяніліся там. Наколькі магчыма, як вам бачыцца вось гэта? Мы такія раз-две часткі, як лего і склаліся гэта грамадства, ці што будзе? Не знаю. Что-то интуитивно бачится, что-то подобное на то, як верталіся у конце 80-х годов с эмиграцией люди. Люди, которые з'ехали з Беларусі там у 40-х годах, потом верталіся у 80-х, уже зусім іншыя люди, уже зусім іншую краіну. Вот что-то такое интуитивно бачится. Іншае, ну, пытанне, ці будзе там 85-й год, ці будзе перабудова, гласнасць і так далее, да, не знаю. Но что-то будзе меняться. Однозначно что-то будзе меняться. Конечно, мы калі, ну, я не понимаю вот это вот поездов перамоги, як бы, а хто там будзе перамагаць? Там мы все тут. Там хто? Калі там штосьці будзе адбывацца, это будзе адбывацца не намі, ну, не мы. Не, ну, это умоўныя перамогі, а гэта будуць просто электрычкі вяртання, скажем так. Ну, это такое, по-моему, ну, я бачу такі варыянт, что там что-то поменялася, уже мы больше не под забароны, мы уже больше не пераследуемся, и тогда уже мы вяртаемся. Ну, только так неяк. Но павінна, карацей, вся моя думка, яна сканцэнтраваная у адным меркаванні, что все падзеі, дакладней так, ўсё, што можа памяняцца ў Беларусі, яно можа памяняцца праз тыя прычыны, которые знаходзяцца ўнутры самой Беларусі. Звонку ад таго, што мы тут меркуем, ад таго, што мы тут нейкія ацэнкі свае расставляем, ну, гэта не паўплывае на тое, што там унутры. Там унутры будуць канкрэтныя рэакцыі на канкрэтныя дзеянні, канкрэтныя заклікі, на канкрэтныя сітуацыі. Там будзе нейкі момант змены, ён будзе абавязкова, але які гэта будзе
дадзі момант куды змены гэта конечно прадбачыць пакуль немагчыма по-моему. Але вот мы ўсё ж таки разважаем про сённяшнія выклікі, сённяшнія праблемы, ну заўтрашнія можа быть таксама, але калі мы кажам, калі пачытаем Вікіпедыю про так, что такое нацыянальная ідэя, то гэта нейкая ідэя, якая нас вядзе праз зоры у нейкае такое касмічную будучыню. Якой вы бачыце гэтую Беларусь, якой вы бачыце гэту будучыню? Ну, боюся, что так и застанется белорусская ситуация. Ситуация, есть такое понятие лимитров, да, вот этой вот лимитровной некой, так и будет заставаться, коли мы находимся поміж моцными іншими боками и не злучаемся ни з одним, застаючись такой буферной зоной поміж ими. Для того, как мы так моцна не залежалі, скажем, от России, мы павінны мець штосьці паміж нами і Россией, но не бачыцца нічога такога, да? Ніякай незалежнасці Смоленской там, ці іншых областей. Не верю, что будзе нейкі развал России, ну, это іншае. Мы будем таким месцам сутыкнення гэтых традыцый, сутыкнення гэтых, ну, не цывілізацый, нейкіх цывілізацыйных форм, форм кіравання, форм мыслення, можа быць. І мы будем у гэтай сітуацыі, канешне, лавіраваць паміж, ну, я ўжо, в прынцыпе, напэўна, пра гэта казаў. Мы так і будзем на гэтым разломе, і гэта, канешне, будзе для нас адначасова і нейкай крыніцай для манипулирования, это будет для нас некой крыницей для поспеху, потому что мы тогда уваходные вороты, что в один бок, что в другі бок, мы тогда можем некие сливки собирать на этом деле, вершки. И это для нас погроза, потому что мы не будем иметь силу для того, как стверджать свою тоесность на 100%. Она засюда будет на некий только процент от магчымага. У нас аккумулятор будет заряжен там на 75, на 40%. То бок Абдзіраловіч і льючыеся формы вечныя. Тым не менш, нацыянальная ідэя ад Алексея Бацюкова гучыць як? Незалежнасць, мова, традыцыя, гісторыя. Мова, традыцыя, гісторыя і незалежнасць. Вось такая нацыянальная ідэя ад нашага госця, краязнаўца, даследчыка, пісьменніка Алексея Бацюкова. Дзякую, вялікі спадар Алексей. Гэтая кніга ў якасці падзякі за удзел у нашай праграме. Дзякую. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.